Сельскагаспадарчае прадпрыемства Гомельскай вобласці намалацілі амаль 24 тысячы тонн збожжа новага ўраджаю. Пры гэтым сярэдняя ўраджайнасць на 20% вышэйшая за леташні паказчык. Сёння нашы корэспандэнты азнаёміліся з ходам работ у Добрыжскім раёне. Дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Калінінскі» Віктар Байда ўсё летнім ураджаем збожжавых задаволены. Кажа, недарэмна калектыў прадпрыемства прыклаў столькі намаганняў. Калі ў мінулым годзе разам з кукурузай тут намалацілі 6 тысяч тонн збожжа, сёлета павінна быць як мінімум 9. Гэтыя планы заснаваныя на канкрэтных падліках. Я считаю, что урожай этого года очень отличный. Значит, если мы в прошлом году брали 25-30, то в этом году около 50 центнеров будет. Вот это Третьякалье, где мы сейчас находимся, я вот это поле должно дать в пределах 50-60 центнеров с гектара. Сейчас пшеница дает 50 центнеров у нас где-то. Остальные культуры тоже ожидаем 40-50. Ну, по крайней мере, урожай этого года у нас прекрасный. У гэтым годзе надвор'е аказалася сапраўды спрыяльным для атрымання добрага ўраджаю збожжавых. Плюс строгае выкананне ўсіх тэхналагічных працэсаў. Тым больш, што праблем, напрыклад, з наяўнасцю удабрэнняў і сродкаў аховы раслін не было. Зараз, праўда, жніво ў Калінінскім стрымліваюць дажджы. Прыходзіцца чакаць, пакуль зерне падсохне. Але такія прастоі не крытычныя. Час, каб убраць ўраджай без страт, яшчэ ёсць. Камбайнеры ў гэтым зацікаўлены, магчыма, больш за ўсіх. Добры ўраджай для іх яшчэ і добры заробак. Напередадні жніва ў гаспадарцы распрасавалі палажэнне аб матэрыяльным заахвочванні механізатараў. За кожную сабраную тону будзе выплачвацца 1 рубль 30 капеек, плюс прэміі. Нават не гледзячы на перыядычныя ападкі, ўжо атрымалася зусім нядрэнна зарабіць. В этом году можна заработаць. Вот мы сколько, 3 дня, наверное, убираем, уже больше 200 тонн у нас в экипаже. Ну, что вам еще сказать. Рапса тоже 250 тонн мы намолотили. Олег Сенцюров, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель», Добрыжский район.